Сярод галоўных вынікаў мадэрнізацыя дрэваапрацоўчых цэхаў, набыццё новага абсталявання для выпуску паліўных брыкетаў і шчапы, выкананне ўсіх лесаводчых патрабаванняў. А вось што тычыцца праблем галіны, адна з галоўных кадравая. Часткова яна вырашаецца за кошт тэхналагічнага пераўзбраення. Прымяненне шматаперацыйных машын, харвестэраў, форвардаў, сартиментавозаў. Один харвестер, напрыклад, замяняе 30 вальшчыкаў. На сегодняшний день мы прорабатываем с Минпромом, с Амкадором, с МТЗ выпуск наших белорусских маленьких харвестеров, которые будут работать на рубках ухода. Это тоже даст определенный, так скажем, плюс в развитии лесного хозяйства. Сёлета на Гомельшчыне асаблівая ўвага будзе надавацца лесаўзнаўленню. Вядзецца работа з інстытутам лесу, пераймаецца перадавы селекцыйны вопыт. Пасадачны матэрыял плануецца больш актыўна рэалізоўваць. У рэгіёне, дарэчы, ідзе планамерная работа па аднаўленню дубраў. Так, у 2011-м пасаджана амаль 1000 гектар дубраў, а вырублена толькі 450. Дынамічна развіваецца галіна паляўнічай гаспадаркі. Аднак не хапае добраўпарадкаваных домікаў, таму ў планах іх інтэнсіўнае будаўніцтва. А таксама заробкі валюты паляўнічымі турамі для іншаземцаў. Задачы па атрыманні доходаў на 2012 год, прынамсі, даволі амбіцыёзныя. Вместе с тем мы продолжим работу по наведению порядка, по благоустройству территорий, придорожных полос, то, что ставит перед нами правительство и губернатор. Бадай самае злабадзённае пытанне недахоп у краіне вытворчых магутнасцяў па перапрацоўцы свайго ляснога запасу. Таму прыходзіцца экспартаваць лес-кругляк. Да 2015 года запланавана ўвядзенне 8 заводаў, каб можна было ўсю сыравіну перапрацоўваць у Беларусі і, адпаведна, прадаваць яе даражэй. Адзін завод магутнасцю 2 мільёны кубаметраў пабудуюць у Гомельскай вобласці, у Светлагорску. И, конечно, заўсёды актуальная тема – ахова нашего зеленого багацця. У нас есть проблемы с защитой леса. В первую очередь это связано с культурой наших граждан. Поэтому хотелось бы, что когда люди приходят в лес, то они приходили как в храм. Сергей Нигеревич, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».